Я хочу патлумачыць нашим гледачам, што вы глядзіце гэты выпуск не толькі таму, што мы прыйшлі ў студыю, абралі тэму, нафарбаваліся, таму што фонд Сороса аплаціў нам гэты выпуск, жарт, але і таму, што у вас ёсць інтэрнэт, у адрозненне ад вашых усходніх суседзяў, у якіх яго ўжо амаль няма. Падабаецца, як ты ўжо сепаравалася ад радзімы. Вашых усходніх суседзяў. Нашых усходніх суседзяў. Вашых. Не, ну таму што калі мы глядзім тэрытарыяльна, дзе я зараз знаходжуся, то ў маіх усходніх суседзях ёсць інтэрнэт. Так вот, нашых усходніх суседзяў. А ў іх інтэрнэта няма. І мы сёння хочам пра гэта паразмаўляць. Да чаго гэта прывядзе, якія будуць наступствы. І як гэта адразіцца на нашай радзіме. Бо ёсць такая верагоднасць, амаль яны нас так пужаюць у трэцах, што зараз яны ўсе сядуць на цягнік і прыедуць... Што робяць у трэцах? У трэцах пішуць... Я маю на ўвазе, чаму яны яшчэ там? Іх жа павінны былі. Слухай, так гэта першы каментар. Это пішуць беларусы. Не, ты не паверыш, гэта заўсёды гэта першы каментар, калі прыходзіць хтосьці з Расіі і пачынае там што-то пісаць, што не падабаецца беларусам, или камусьці яшчэ, першы каментар, як вы сюда зайшлі, што вы тут робіце? Ідзіце ў Макс, ідзіце ў Вконтакце і гэтак далей. Карацей, інтэрнэта ў Расіі амаль няма. Мы вырашылі... Осталось на 3 дня. Вырашылі празмаўляць на беларускай, каб нават тыя, хто праб'ецца з расіян, паглядзець наше шоу. Смогли узнать наших тайных секретов. Все так. І, да, цікава. Я думаю, што гэтая тэма, яна проста інтрыгуе з адразу некалькіх бакоў. Магчыма, іх усе так пакрысе па чарзе разгледзім. Па-першае, цікава увогуле, як гэта можа адбывацца у 21 стагоддзі з народам, які, пры ўсіх там абмежаваннях палітычных, дыктатуры, якая там ужо некалькі год усталёўваецца, вайне, якая вядзецца, але ўсё адно расейцы апошніх дзесяцігоддзяў ўсё ж такі інтэграваны ў глобальную, там, у сусветны, не толькі нават эканоміку, а інфармацыйную прастору людзі, так, глядзяць тыя ж фільмы, там, той же Голлівуд, той же інтэрнэт, той же TikTok, той же YouTube. Нават можна сказаць, што частка ў шырокім сэнсе заходняй культурнай прасторы, так? Таму што, я не ведаю, там, алімпіяды, оскары і гэтак далей, еўрабачанне, нават прыйшлося сваё выдумляць, каб даць людзям замену нейкую. Але зараз мы назіраем проста расійскай улады некімі семімільнымі ці як семіаршыннымі, не ведаю сказаць, крокамі выразае сваю краіну з сусветнага інтэрнэту, так, з вольнага інтэрнэту. Я падрыхтаваўся і папрасіў ChatGPT накідаць спіс. Не толькі я яму трошки... Это современная подготовка. Тут профессор сидит. Я карыстаюся тым, што ён недасяжны. Папрасіў падрыхтаваць спіс актуальных абмежаванняў і апошніх і чутак, якія могуць быць уведзены абмежаванні ў Расіі на інтэрнэт. І я быў шакаваны, я нават не ведаў некаторых пунктаў. Па-першае, альбо блакіроўкі, альбо жорсткія абмежаванні і замедленні асноўных міжнародных платформаў і месенджераў. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, Telegram і нават Viber. Я не ведаў пра гэта. Viber, ён же расійскі. Вось нет, он не российский, он давно уже там. Мне так кажется, потому что там все эти вот поздравления с Пасхой, да? С Великим днем. Я была упэўнена, што ён расійскі, ФСБ сочыць за там содержание, может, российское. Далей. Мабільны інтэрнэт з-за дронаў, быццам бы за дронаў, могуць уключаць у цэлых вялікіх гарадах, у буйных гарадах, Москвы, з Петербурга, на цэлыя дні, часы. І калі яны выключаюць мабільны інтэрнэт, яны ўключаюць сістэму белых спісаў. Я не ведаю, ці беларусы ведаюць, што гэта такое, але я распавяду. Гэта сайты, на якія можна хадзіць, расіяну толькі. Ведаеце, памятаеце, калі у нас быў такі лакальны інтэрнэт, і там працавала Тутбай, в сеці Бай і нешта яшчэ. Алды памятаюць у Беларусі, што быў такі інтэрнэт, калі ты не аплаціў Белтэлеком, у тебе былі дасяжныя там 10 сайтаў, нешта такое вярнулася у Расію. Напішыце, калі ласка, каментар, калі вы памятаеце, пра што я кажу. І калі для вас гэта бяспечна, канешне ж.
Карацей, дасяжныя дзяржпаслугі, банкі, маркетплейсы, там частка грамадскага транспарту, дастаўкі, всякія медыцынскія сацыяльна значныя сервісы, але не ўсе. Дзяржпаслугі. Ну так, Яндекс. не ўсе. Там постоянно что-нибудь забывают. Вот там недавно был случай, что они забыли какие-то общественные туалеты, которые оплачивались по интернету, включить в белые списки. И когда интернет отрубали в Москве, то и в туалет люди тоже не могли сходить. Вось. Калі сайт дазваляе як каму-небудзь там сваім юзерам сядзець на гэтым сайце праз VPN, ну, напрыклад, ты там сядзіш у VPN в ютубчыку і забыўся адключыць VPN і пайшоў на Озон, ці што там у іх Яндекс, то гэтым сайтам зараз спрабуюць забараніць, і ім кажуць, мы вас выкраслім з белых спісаў, і вы не будзеце дасяжныя, калі вы не забаніце сваіх юзераў з VPN-амі, калі вы будзеце дазваляць юзерам сядзець у вас праз VPN. Бо зараз яны яшчэ змагаюцца з VPN-амі. Яны заблакавалі ўжо сотні VPN-сервісаў, каб людзі не маглі абыходзіць. Яны прымушаюць Apple Store і іншыя мабільныя крамы, так, онлайн-крамы, выпіліваць VPN дасяжныя на тэрыторыі Расіі для расійскіх юзераў. І зараз проста вішенка на торце, яны абмяркоўваюць ліміт на міжнародны мабільны трафік, каб людзі не маглі праз VPN сядзець больш за 15 гігабайт, а потым будзе платна. Кожны новы гігабайт, там, я чытаў пра 150 рублёў, але яны гэта могуць падымаць. То бок, яны будуць і ніхто не разумее, як яны будуць вылучаць VPN-трафік ад звычайнага міжнароднага трафіку, кшталту там Netflix. І то бок, можа гэта прывесці да таго, што людзі проста будуць сидзець не ў расійскім чабурнеце, а ўсё, што яны з-за мяжы будуць па талонах, ну і за дадатковую плату, так? Ёсць прыкметы, што гэтую сістэму белых спісаў ўжо хочуць распаўсюдзіць і тэстуюць не толькі на мабільным інтэрнэце, а і на дамашнім інтэрнэце ў некаторых рэгіёнах. З 1 красавіка, то бок зусім нядаўна, адключылі папаўненне Apple ID на тэлефонах Apple і на прыладах Apple з мабільнага рахунку. То бок зараз будзе расіянам вельмі цяжка спампоўваць платныя апкі сябе на мабілу. Ну і, натуральна, ўсе VPN і проксі-сервісы, якія яны могуць дацягнуцца, яны проста баняць, я пра гэта ўжо казаў. Ну, гэта проста дзіч. Ну, я бы яшчэ дадала, я бы нагадала, што мы ўжо забылі, што на гэтым фоне, што яшчэ пару гадоў таму забаранілі Інстаграм, і зараз яны не могуць карыстацца Інстаграмам, ці пісаць пра Інстаграм, ці казаць пра Інстаграм, і называюць яго запретграм. Зараз, калі расіяне, якія-небудзь медыйныя персоны, ці хтосьці, хто вядзе блог, яны пішуць, я бачыла, мне пишут, я видела в запретграме. Вось. И яшчэ я бы дадала до гэтага списка информацию о том, что до конца 26 года блогеры, инфлюенсеры и так далее яшчэ могуць прадаваць рекламу у Телеграме, у своих телеграм-каналах и Ютубе, а пасля не змогуць. Так. В общем, мы собрались здесь, чтобы наконец-то позлорадствовать хоть над кем-то. Наконец-то нашли место, где белорусы свободнее, чем кто-нибудь. Например, чем россияне. Для меня великая загадка у гэтым усім — это няўжо расійская ўлада не разумее, наколькі яна просто бесіць і палітызуе людзей, якія без гэтага не звярталі б увагу. А што яны зробяць? Не, гэта fair enough. Я думаю, што гэта асноўная прычына, чаму не баяцца. Вайна показала, што яны зробяць. Нічога не зробяць. Але ўсё ж такі ўсе дыктатуры свету, нават беларуская дыктатура, якая таксама можа ўсіх там дубінкамі заставіць, прымусіць замаўчаць. Яны ўсё ж такі спрабуюць гуляцца ў дэпалітызацыю масаў. Вось ёсць палітызаванае ядро, якое мы проста адсякаем, мы з ім змагаемся. І наша задача падтрымліваць масы ў дэпалітызаваным, больш-менш спакойным стане. А тут мала таго, што людзі, у якіх праца зараз паляцела з-за гэтых усіх забаронаў, так, гэта і просто нават не толькі блогеры і рэкламшчыкі і айцішнікі, і ўсе, хто так ці інакш завязаныя на маркетинг праз гэтыя соцсеткі. Просто гэта зліць мільёны, дзесяткі, напэўна, мільёнаў расіян. Гэта зліць людзей на фронце, якія ваююць за Расію, якія ваююць ва Ўкраіне, таму што яны карыстаюцца тым жа тэлеграмам, так? Яны ваююць за Расію, шмат з іх, за грашовую... А на фронте им, кстати, оставляют телеграм? Не, я чуў, што не пакідаюць, што вельмі вялікая, гэта нават
прымусіла партыі, якія ёсць у Дзярждуме, якія там тотальна праўладныя, але яны ўсё ж такі яшчэ хочуць заставацца папулярнымі сярод як бы Z-тусоўкі, яны крытыкуюць гэтае рашэнне Роскомнагляду і кажуць, што не-не-не, мы з нашымі вайскамі, мы супраць таго, каб адключалі Тэлеграм. Нават палітыка вярнулася нават у Дзярждуму. Да? Я просто думаю, чым можна патлумачыць такую розніцу ў падыходах, што беларуская дзяржава ўсё ж такі спрабуе як бы залагодзіць большасць і не палітызаваць большасць, а расійскай уладзе да фонаря. Мы вось прывыклі думаць, што гэтыя дыктатары, якія робяць нейкія дурныя рэчы, непапулярныя рэчы, гэтак далей, што яны нічога там пра народ не разумеюць, мабыць, і робяць нейкія... Так, я пачынаю паўтарацца. Нічога пра народ не разумеюць. Але я думаю, што яны збіраюць, ты ж расійскія ўлады, яны збіраюць шмат даты, яны збіраюць, я не ведаю, там гэта могуць быць ФСБшныя шпіёны, ўсё, што яны збіраюць праз усе соцсеткі і гэтак далей, робяць нейкія рэсёрчы. То бок я думаю, што калі яны падыходзяць да гэтага рашэння, я думаю, что будем резать тут, блядь, как колбасу. Выпуск. Вырезаю все мои русские слова. То бок, калі яны падыходзяць да гэтага рашэння, яны падыходзяць ужо з нейкімі высновамі і з нейкай інфармацыяй пра тое, што яны могуць гэта зрабіць. Гэта першае. А другое, чым розніца паміж там, чаму нашы не робяць, а яны робяць. Я думаю, што мы яшчэ будзем пра гэта разважаць, але я хацела кінуць тое, што я чула, што Пуцін вялікі фанат телека, што ён любіць глядзець тэлевізор, я не ведаю, наколькі гэта праўда ці не, і што перадачы і там всякі шоу, які робяцца там на першым, напрыклад, канале, яны робяцца ўжо з улікам густа галоўнага гледача Пуціна і гэтак далей. А Лукашенко жа ў свой час сказаў, што ён то ли раніцу з тыктока пачынае, то ли штосьці такое, і нават ён кажа, што звяртайцеся да мяне ў тиктоку, і калі... Раздрукоўкі яму прыносяць. Да. Да. Мне падаецца, што Пуцін ўсё ж такі хоча прывесці ў нейкім фармаце Расію да абразца Савецкага Саюза. І вось і больш таго, мабыць, ён прынимае нейкі досвед свайго сябра з Кітаю, які зрабіў усё тое, што робіць зараз Пуцін, і глядзіце ж, Кітай жыве, і ніхто там не пераязджае асабліва ў суседніх. Просто няма сваёй Беларусі. Гонконг, ну. Да, ніхто асабліва не пераязджае, ніхто асабліва не абыраецца, то бок, мне падаецца, што ён паглядзеў, што гэта працуе, гэта спрацуе з расіянамі. Яны сабралі дату, яны паглядзелі, што да чаго гэта можа прывесці. Ужо зараз бачна, што гэта ні да чаго не прыводзіць. Ну так, яны возмяшаюцца, абураюцца, ну так, яны ўжо скачваюць Макс. Сапраўды, да, я проста назірала, я так крыху рабіла свой персанальны рэсурс, яны там спампуюць Макс і ўсё. А Лукашенко, да, пачынае дзень з тиктока. Я чуў наконт Макса, я чуў, што нават у некаторых адукацыйных установах у школах і так далей проста абавязваюць і вучняў, і бацькоў падлучацца да сервісу, якія... Ну і яшчэ не заведзіце, што робяць яны зараз, як яны пытаюцца прыцягнуць моладзевую ці іншую аўдыторыю Макс. Напрыклад, я бачыла рекламу, не рекламу, там нейкі быў промо-ролік, той же Собчак. Бачыла інстасамку. Інстасамку, я бачыла Собчак, якая зрабіла нейкую інтэрв'ю, і яна там піша, расказвае, што яна зрабіла гэта інтэрв'ю на пляцоўцы Макс. То бок, каб табе паглядзець гэтае інтэрв'ю, ты павінен зайсці ў Макс. То бок, ты можаш гэта зрабіць. Каб былі патрэбныя аргументы, каб не рэгістравацца. Собчак подкинула. Я думаю, что две причины можно найти. Зачем они так делают? Может быть, даже и три. Уверен, что мы сейчас найдем 10. Но первое, что, конечно, им обидно, что всегда по пути репрессий, ограничений Беларусь идет первая, и депутатам Российской Госдумы им обидно, что все время... Они придумывают что-нибудь запретить, а им говорят, а Беларусь это давно... Они там говорят, ну давайте будем за это 5 лет давать. Они говорят, ну Беларусь уже за это расстреливают вообще-то. И вот им обидно, они решили все-таки где-то пойти на опережение. А второе, ну, оно, наверное, близко, может быть, философии того, что сказала Женя, что людям, чтобы вот протестовать,
это сила слабых. Сила слабых — это всегда в единстве. То есть люди как-то что-то могут потребовать от власти только когда они объединятся все вместе и начнут что-то требовать. А без средств связи объединиться гораздо сложнее. Как ты Максе? организуешь Ты митинг думаешь, в Москве, если у тебя нету нормальных даже хотя бы мессенджеров? То есть там и с мессенджерами, конечно, тяжело Ну, организовать. чакай, яны ж не збіраліся арганізоўваць мітинг в Москве. Мы бачым уже 4 гады з пачатку войны, что никто з россиян не збираецца. Не, ну были. Если представить, Это были на что початку. всегда есть будущее, знаешь, никакая власть не вечна. Вот, и кому-то пришла в голову вот эта невероятная идея, что так давайте это просто уберем интернет. То есть, да, тут мы видим прямо резкую смену политики в России, когда начиналась война. Старались максимально огораживать от войны россиян, Вот, я и про уж это тем скажу. более жителей главных городов России. Собственно, там, были все вот эти видео, что пока идет война, москвичи пируют, москвичи не замечают войну. Менавіта про это я і пытаўся, я просто удакладню, бо я разумею, як бы, чаму дзяржавы аўтарытарныя робяць рэпрэсіі, нават калі гэта там кагосьці злуе, яны разумеюць, што і рэпрэсіямі можна і задавіць гэтую злосць. Тут як бы ўсё больш-менш відавочна. А вось чаму здарыўся паварот? Вот тое, пра што ты кажаш, што некалькі гадоў стаўка была на тое, каб масы трымаць як можна далей ад усялякай палітызацыі, усялякага раздражнення. А тут нават не абавязковыя крокі. Ніхто не вымушаў. Нікому не замінаў гэты мабільны інтэрнэт. Дроны як леталі, так летаюць. Но я могу дать один рациональный ответ, другой правдивый. Давай. Рациональный, возможно, что действуют превентивно. Они поняли, что да, вот можно сейчас на фоне войны подзакручивать заранее все гайки, так что потом уже не придется. А истинная причина, конечно, на самом деле в том, что вообще известная тема, что и Путин на самом деле хороший человек, и россияне не хотят войны. Просто Владимир Сорокин написал книгу «День опричника», и России приходится жить по ней. То есть никто этого не хочет, Путин этого не хотел. Но если уже у Сорокина так написано, то приходится. И там написано, что надо ограничить интернет, что не будет никакого интернета, и приходится идти на эти уступки. А сам Сорокин еще и уехал из России. Представляешь, как подставил всех? Ёсць яшчэ канспіралогія, што гэта падрыхтоўка да мабілізацыі. Вось, але я чамусьці не думаю, што мабілізацыю... Спыніць... так, што гэта некаму замінае, так, адсутнасць... Да. Мне падаецца, што падрыхтоўка да мабілізацыі наўрад ці, таму што, хутчэй за ўсё, мабілізацыя была бы вельмі раптоўнай, да, без папярэджання, а тут ужо можна аб чымсьці дагадацца, што чаму у нас інтэрнэт затрубаецца, чаму. Здагадаўся, і што зрабіў? Пераехаў у Беларусь? У Грузію, у Арменію што яны раней рабілі, у Сербію. Яшчэ не бачу, як варыянты ёсць, на Балі, ёсць варыянты. І зараз, мне падаецца, нават ужо расіяне, ужо крыху іх, вось гэтае вакно, як яны пападаюць у Европу, крыху прыадкрылася больш, там уже візы, мне падаецца, яны больш могуць атрымаць, чым гэта было на пачатку вайны. То бок, мне падаецца, што мабілізацыя была бы больш такая знянацку. Я яшчэ думаю, просто я бы не хацела, чтобы, калі мы параўноўваем Лукашенка з інтэрнетам і Пуціна без інтэрнета, каб гэта не гучала, як тое, што вось у нас тут лібералізацыя. Прагрэсіўны дзед і так далей. Што мы ўсё ж такі, мы-то памятаем, што ўсё роўна зрабіць такой дысклеймер, што мы все памятаем, што гэта, што адзін, што другі, што ўсё гэта крыважэдныя людзі і тое, што ў нас ёсць інтэрнет, гэта добра, але гэта ніяк не замінае таму, што людзей б'юць, содзяць і не даюць ім жыць. Да, нет никакого Лукашенко с интернетом. Это только ты поверила, что он смотрит ТикТок, он смотрит, дай бог, распечатки ТикТока. Тут, да рэчы, пытанне цікава, як будуць рэагаваць, ці будуць рэагаваць беларускія ўлады, таму што, я не бачу, што чаму для іх мусіць нешта змяніцца, што... Я так і не зразумеў, што змянілася для Пуціна, але я не бачу таму і прычын, што мусіць змяніцца для Лукашэнкі, каб ён прыяднаўся да гэтай расійскай палітыкі. Так? Таму наш прагноз, што ў Беларусі не будуць так закручваць гайкі. Мы не пойдзем за расійскім трэндам, мы заўсёды застанемся трэндсеттарам, так? Не будзем весціся на паваду, ці тут інтэграцыя спрацуе.
І паступова і беларусаў выпіхнуць у ВК і ў Макс. Не выпихнуть, не спрацуе. Я бачу, что здесь у нас... Скажи, интернет нельзя запретить в 21 веке, нельзя. а пасту нельзя запихнуть обратно в телек. Там яшчэ пра фарш і... Мясорубка. Да. Немагчыма прывернуцца. Таму што проста беларускім уладам гэта не патрэбна. У іх ёсць другія апрацаваныя інструменты барацьбы з нязгоднымі. І гэтыя інструменты працуюць, на жаль, але яны працуюць. Ім не трэба абмяжоўваць інтэрнэт, каб У россиян то же самое. Тое ж самае можна было б сказаць пра Пуціна. Ну, гэта ўсё ж такі розныя психотипы, на мой погляд. У Путина еще лучше працует. У него не было никаких там настолько больших митингов, и никто не пытался голосовать против него. Ну, так поэтому я не думаю, что ён зрабіў гэта з нагоды таго, каб мітинги. Вот вы казалі, што ты казаў, што, можа, гэта нейкія прэвентыўныя меры супраць мітынгаў. Я не думаю. Я думаю, гэта такой планавы, мэтанакіраваны адкат у мінулае. А чым было дрэнна ў Савецкім Саюзе? А давайте паспрабуем там, дзе мы можам, зрабіць гэтую мадэль. Ну, глядзіце, калі пачалася вайна... Ты сейчас описываешь политику Лукашенко, между прочим. Ну, не совсем. Вот он еще больше фанат Советского Союза, чем Путин. Ну, просто калі пачалась Другая мировая вайна, расіяне там все зламывалі рукі, вылі, там, як же мы тут без брэндаў, трендаў, Макдональдсаў і так далей. Вось глядзіце, Пра што кажаш, пра якую другую сусветную вайну? Пра Украіну? Я сказала, Другая сусветная вайна. Без Макдональдса было цяжка, конечно, под Сталинградом, але я хочу, каб мы гэта не выразалі. Расійска-украінская. Да, расійска-украінская вайна. То, да, расіянам было цяжка вельмі, яны пакутавалі без усяго, што ў іх было. А зараз, глядзіце, 4 гады так і жывуць. Да яны праз 4 гады забудуць, што быў інтэрнэт у цэнтры Москвы. Ну, я... Ганяць у Ярославль, да? Да, і тут я яшчэ бы хацела дадаць, потому што я не ведаю, як гэтая тэма можа абысціся крыху без русафобіі, але гэта не русафобія нават. Ну, я зараз разумею, як і вы, напэўна, але не буду казаць вас, нікоім образом не шкадую у гэтым сэнсе. Мы удивлены і поражены. Як жа, шматмільённая аўдыторыя часікаў у цэнтральнай Расіі. Ну, не можаш ты жыць у краіне, якая, дзе твае суседзі па леснічнай пляцоўцы ідуць забіваць другіх людзей у іх краіну за грашовую выплату і стиральную машыну. Не можаш ты жыць у гэтай краіне і не мець ніякіх насустцаў. Ну і хоць такія, ну, то бок, нават тыя расіяне, якія супраць вайны, ну, гэта будзе адбівацца на вас і далей. Рознымі мерамі, але гэта будзе адбівацца. Не такімі мерамі жудаснымі, як гэта адбіваецца на украінцах, у якіх разбураныя гарады і аднятае жыццё, але, ну, вось хоць так. То есть вы павінны быць да гэтых наступстваў гатовыя і не ныць зараз у Максе пра тое, што вы ў Тэлеграм зайсці не можаце. Я, конечно же, скажу, что... Правительство России явно устраивает такую акцию не для того, чтобы наказать россиян за то, что они там недостаточно выступали против агрессии в отношении Украины. Может быть. То есть ты, конечно, можешь этому радоваться, но боюсь, что, скорее всего, эта политика так или иначе настроена на то, чтобы ухудшить жизнь в итоге всех, и нас тоже. И когда россияне будут, там, не знаю, долго сидеть без интернета, то есть сейчас что-то там, в чем-то убедить россиян может быть тяжеловато. Представь себе, что будет, если они там 10 лет без интернета проведут, и во что тогда они будут верить, там, то, что какие фашисты на них готовятся напасть, и вот будет милитаристское, еще более милитаристское общество. Так что, как бы, радоваться я бы тут тоже не спешил. Я, до речі, не упевнений, що логіка буде так працювати. Я думаю, що масавы дыскамфорт, гэта ўсё ж такі масавы дыскамфорт. І прызвычаецца, калі ты дзесяцігоддзямі жыў з інтэрнэтам нармальным, з сервісамі, якія працуюць, і ў цябе як бы разова іх просто замяняюць на нейкія чабурнеты,
то гэта не тая ступень як бы дыскамфорту, да якой ты можаш вельмі лёгка прыстасавацца і прызвычаіцца і перабудавацца. Ну, калі гэта не будзе дліцца там пакаленнямі. Я думаю, што гэта наадварот можа стварыць пазітыўны імпульс для больш масавых расіян, не ідэйных расіян, так? Прыблізна як з перабудовай. Пакуль перабудова была ідэйна-палітычная, яна закранала толькі інтэлігенцыю. А калі скончылася ежа ў магазинах, і калі ў крамах, і калі людзі зразумелі, што ім трэба неяк забяспечваць сябе проста базавыя патрэбы, базавую ежу, там, змагацца і карміць сваіх дзяцей, гэты працэс стаў незваротным. Так? І працэс заняпаду, распаду Савецкага Саюза таксама. Я думаю, што ў некай мініяцюры, я не кажу, што Расія разваліцца з-за гэтага, але я думаю, што адзіны шлях да асэнсавання масавым расіянінам таго, што краіна ідзе кудысьці не туды, гэта менавіта вось такая масавая палітызацыя, масавая, не ведаю, неўратызацыя, масавая азлобленасць праз нешта. Вайна не разазліла, так? Крызіс на гарызонце, ну, магчыма, будзе. Ты тут распавядзі, ты лепей разумееш. Але пакуль як бы з высокімі коштамі на нафту не зразумела. Але вось прынамсі хаця б такім чынам медыянны як бы расіянін зразумее, што ў яго жыццё прыйшоў дыскамфорт, які лепш было ўсё ж такі якого пазбавіцца. І гэта, ну, мне здаецца, можа стаць кірпічыкам у адваротны бок. Як беднасць познясавецкага народа прывяла нас да не толькі перабудовы ў элітах, але і сапраўднага як бы Я думаю, может быть и так. То есть, да, в целом такой механизм работает, когда вот там власть начинает еще отрываться от народа, они начинают как раз принимать какие-нибудь тупые решения, которые часто, бывает, эту власть и подводят. И здесь тоже вполне возможно, что в России и так всегда там, не самые яркие звездочки в небе шли в правительство. А сейчас, особенно там, с начала войны, там как бы вообще в Думе такой зоопарк из фриков. Горшки, школы КДБ. Да, то есть не просто какие-то там плохие люди, коррупционеры, там именно сейчас самые яркие люди в России, в российской власти, это именно фрики. И вот возможно, что да, они тут придумывают такие законы, что это их и погубит, но я бы все-таки думал, что и возможно, что это так или иначе на запирание вот этого среднего россиянина. Я согласен, что тут как бы надо, чтобы про это думать про разные свои общества в России. И вот эта мера по запрету интернета, она именно наверняка больше всего, ну, вот какой-то средний класс, не в плане доходов, а вот то, что в Беларуси называется болото. То есть те, которые не были сильно за войну, те, которые не были сильно против войны. И вот власть опасается, что там недовольство будет нарастать в этой группе, и вот надо заранее их куда-то к правильной кормушке через мессенджер Макс и ВКонтакте. YouTube Беларусь. Но можно найти позитив в этом. Позитив, я думаю, главный для Беларуси, кстати говоря, в том, что Светлана Тихановская про это много говорила еще в 2022 году, что выстраивается железный занавес вообще между Европой и Россией. И важный вопрос для Беларуси, по какую сторону железного занавеса будет Беларусь. Пока что все время занавес как-то выстраивался по границе Беларуси с Польшей, Литвой и Латвией. И вот это, возможно, такой первый раз, когда занавес, кажется, отнесли все-таки на другую часть границы Беларуси. И это действительно будет теперь больше способствовать развлечению белорусов и россиян, расхождению. То есть, да, просто будет разная жизнь. Ну так, і, дарэчы, я думаю, што гэта адно з доўгатэрміновых наступстваў, калі ў нас не здарыцца такога. Бо я ж думаю, ўсё ж такі, што гэта не нулявая рызыка, што беларускія ўлады ў той ці іншай ступені будуць вымушаныя сінхранізавацца з нейкімі, прынамсі, трэндамі ў Расіі. Мабыць, не з усімі, але з некаторымі. Хаця б з-за таго, наколькі эканамічна яны ўключаны ў бізнес з расіянамі. Так? Калі у цябе ўсе бізнес-партнёры ў Расіі і яны ўсе камунікуюць паміж сабой у Максе, то як бы волей-неволей ты паступова будзеш таксама, ты не зможаш з імі камунікаваць у Тэлеграме ці ў WhatsApp, якія забанены. То бок усё ж такі пэўнае ўцягванне праз вось эканамічнае і іншае супрацоўніцтва паміж сваякамі, паміж там,
ведаю сябрамі, ну, ўсё ж таки будзе адбівацца, на жаль. Оно будет, просто нет, я к тому, что оно будет, наоборот, меньше, чем было раньше. То есть раньше, не знаю, там, российский контент, какой-нибудь КВН, он показывался на общих платформах. То есть белорусы и так смотрели российский КВН там, на Ютубе. То есть это было легко. Теперь, чтобы посмотреть российский КВН, это условно. Ну, надо будет сделать какое-то дополнительное усилие. То есть это все равно как-то разграничивать. Калі коротко сфармуляваць, як бы для нас это можа быць у плюс у том, што ствараецца тотальна розны... І это ўжо з вайной пачалося, мне здаецца, але зараз як бы просто паглыбляецца. Просто паўсядзённы дыскурс, у якім жывуць народы. Так, расіяне і беларусы ўжо некалькі гадоў жывуць, нягледзячы на агульную інфапрастору, шмат у чым, але дыскурс, у якім яны жывуць, ён розны. Так сказать, у них вкусная точка, а у нас наша кава. Так, і у іх дроны прылятаюць, у нас вельмі рэдка. У нас пролетаюць па два бакі зараз ужо былі паведамленні, што ўжо украінскія дроны праз Беларусь пролетаюць у Расію, бомбіць Расію. Шматвектарнасць просто на сваім апагеі. Мост между Европой и Азией. Из моря у греки, да? Дроны. І ствараецца просто розная як бы матрыца перажывання. Беларусы жывуць аднымі праблемамі, рускія жывуць іншымі праблемамі, звязанымі з вайной, з мабілізацыяй, з СВО і так далей, да, з вяртаннем ветэранаў СВО. А зараз ствараецца яшчэ і іншая як бы цифровая прастора, да, што будзем жыць яшчэ і ў розных онлайн-мірах. Гэта было бы цудоўна. Таксама так, яшчэ адзін кірпішак у нацыя будаўніцтва. Да. Але я думаю, што, шчыра кажучы, што ў Расіі ўсё не дойдзе ўжо до варыянта Кітаю, дзе ў Кітаі же там выдаляецца непажадальны контент, ён можа выдаліцца праз некалькі секунд онлайн фармаце. То есть ты пішаш штосьці, што знаходзіцца па нейкім словам. Шмат сваіх аналагаў просто, а рускія пакуль не зрабілі так шмат. Да. Ну там же яшчэ просто шмат фільтраў, ты можаш напісаць нейкі контент, і там, дзе ёсць нейкія словы, якія там непажадальныя, і ён выдаліцца аўтаматычна праз... А ты выдалішся аўтаматычна са свайго дома. Я, конечно, скажу, что в Китае никто не бегает за VPN-ами. То есть там включаешь VPN, и спокойно идешь на Facebook, и на YouTube, и любой канал, который тебе нужен. Ну, да, китайская ўлада больш, мне здаецца, прагматычна, чым... Можа, ну я просто я дапускаю, што зараз Расія паглядзіць на, можа, колькасць незадаволеных, і можа, яны троху адкацяць. На жаль. То мы жадаем поспеху, да? Да, мы жадаем поспеху, можа, там, на жаль, штосьці адкацяць, і просто зробяць, знаеш, ведаецца, нейкі гібрид, да, паміж тым, што ёсць зараз, паміж тым, што магло бы быць, і паміж тым, што раней было. Но як вы лічыце, вось, ўсё ж гэта... Ёсць же яшчэ адно наступства, мабыць, не вельмі добрае, да, якое можа, да якога можа гэта прывесці. У нашай перадачы прападуць просмотры? Не, у нас... Красноярская філія фанатаў Часікава. На 100% беларускай аўдыторыі. Трэба в Макс выходзіць. Точняк. И ВКонтакте. Но нам придется только на русском языке. Пофіксім сквіцы. Да. Ну, то бок, наступство то, што не толькі добрае наступство пра то, што у нас будзе розная цифровая інфармацыйная прастора, а пра тое, што зараз расіяне пачалі у трэцве, якім не нельга заходзіць, пісаць, што яны паедуць у Беларусь жыць. І такіх постаў ужо вельмі шмат, што ўжо ніводная беларуская СМІ звярнула на гэту увагу і пісала пра гэта, збірала ўсе гэтыя меркаванні расіян і меркаванні беларусаў у адказ на гэта. Ну, что вы думаете, поедут ці не поедут? Я думаю, какое-то количество поедет, но мне очень нравится, я хочу завернуть увагу на то, что мне очень нравится, как некоторые белорусы обсуждают этот вопрос. Вот я там видел в другой передаче «Обычное утро», там обсуждали, что вот приедут россияне, это же плохо, они поднимут цены на квартиры, они будут снимать квартиры, белорусам будет негде жить. То есть белорусы, которые сами
вот мигранты приехали там условно в Польшу, в Литву, в Германию, снимают квартиры, и к ним вот такое же отношение. Это И теперь мы наконец-то можем как бы то же самое рассказать про, а вот что это к нам россияне едут, а пусть они не едут, пусть они, что им у себя дома не сидится. Мне кажется, это вот... А ты не думаешь, что Дам справа... кватэру таму, хто ведае, што такое шафлятка. Да? А ты не думаешь, что справа менавіта ў расіянах? Можа, калі бы до нас французы собраліся, ці великобританцы, может, белорусы бы так не казали? Да, потому что никогда это не французы, не британцы, потому что всегда вот этот шовинизм, он направлен не по отношению к тем, кто тебе нравится, а по отношению к тем, кто тебе не нравится. Ну, і што ты кажаш, так, как, нібыта штосьці дрэннае ў гэтым. Я не разумею. Слухай, я ўсё ж таки, Максима, выкажу непапулярную думку, асабліва на беларускай мове. Яна можа прагучыць не зусім не кашэрна, але я думаю, што па-першае, гэты працэс наўрад ці будзе масавым. Я думаю, што калі сотні тысяч расіян не падымуцца і не зменяць месца жыхарства толькі з-за таго, што у них там мабільны інтэрнэт ці Фейсбук ці Тэлеграм пачалі лагаць ці не працаваць. Калі людзі пераедуць, гэта будуць людзі, не ведаю, магчыма, сотні, магчыма, тысячы. Але ў межах, у памерах краіны гэта не шмат. Я думаю, што гэта будзе як бы такая выбарка людзей, якія ўсё ж такі даволі матываваныя і даволі і эстэтычна і этычна не прымаюць гэтыя забароны. Яны, магчыма, не з'ехалі з Расіі раней з-за вайны і як бы ці не пратэставалі супраць вайны, не ведаю, не былі палітызаваны дастаткова ці нешта такое, магчыма, яшчэ былі вельмі маладымі тады, калі пачалася паўнамаштабная вайна. Але ўсё ж такі з сённяшняга як бы пулу расійскага грамадства гэта, на мой погляд, дакладна не горшыя людзі. І я думаю, што прыезд такіх людзей у Беларусь не абавязкова азначае, што до нас некая арда прыехала. Я вось думаю, што калі там... Я ўсё ж такі не мазаў усіх расіян адной фарбай. Ёсць расіяне, іх шмат расіян, якія не абавязкова прыязджаюць з некай імперскай пыхай, да? Якія з-за таго, што яны цэняць доступ да заходніх соцсетак і да заходніх месенджераў і гатовы з-за гэтага пераехаць, но яны, напэўна, ўсё ж такі інтэграваны ў свет, так? У той ці іншай ступені. Так? І таму я думаю, што калі абіраць, а ў Беларусі зараз вялікая дэмаграфічная праблема. І нам усё адно даводзіцца ўжо Беларусі, як краіне, як і дзяржаве прыцягваць гастарбайтараў, мігрантаў і беларусы, якія жывуць у Беларусі, гэта пацвердзяць, што апошнія гады стала нашмат больш. І проста калі мы абіраем паміж вось такімі расіянамі, ўсё ж такі больш каштоўнаснымі, чым там сярэдні расіяне. Я казаў не каштоўнымі, а каштоўнаснымі, хочу падкрэсліць, людзьмі з каштоўнасцямі. І абіраем паміж вось імі і, напрыклад, там, не ведаю, рандомна адабранай працоўнай сілай з Пакістану, пры ўсёй маёй павазе. Усё ж такі... Расісты нашы. Усё ж такі, я думаю, што з пункту гледжання асіміляцыі, з пункту гледжання прыняцця ў беларускім грамадстве, з пункту гледжання, не ведаю, міжнацыянальных канфліктаў патэнцыйных, такія расіяне гэта як бы не горшы варыянт. Слушай, У нас единственный нерасист за столом говорит по-русски, получается. Я отстаиваю просто. Ты, отстаивая это, можешь пакистанцев не загонять. Я кажу про культурную дистанцию. Ты быў прав, калі ты сказаў пра не самую папулярную думку, бо нацыяналісты цябе парвуць за ідэю, што раз у нас дэмаграфічная праблема, няхай да нас едуць расіяны, будуць скрэслівацца з беларусамі, у нас... Што адбываецца? І пра гэта казаў Дмітрий Хурневіч са «Свабоды» і шмат хто іншы, што у перапісах у Беларусі як бы праз дзесяцігоддзі бачны тренд, у якім расіяне асімілююць і становяцца беларусамі. Разумееш, беларусы хіба што не адзіны народ вакол расіян, якія могуць асіміляваць, размываць расійскую ідэнтычнасць. Нават цябе зрабілі беларускі. Я беларуска, так-то. Слухай, я хочу яшчэ надрахаваць на пакістанцаў, бо няма ніякіх пакістанцаў. З гэтых анансаваных 150 тысяч прыехала, дай бог, 150 чалавек пакістанцаў. Таму параўнаць не прыедзе... Хорошо, давай я переформулирую. Нам лучше россияне, чем
отсутствие людей, потому что я, конечно, очень рад. Это питание спрэчнае. Я, конечно, очень рад за там очень настроенных националистов, но мир меняется. Мир не такой, как был раньше. Сейчас у нас реально в Беларуси большие демографические проблемы. Когда там, в середине века, если мы планируем, что Беларусь будет существовать и в середине века, и в конце этого века, то Беларуси очень нужны люди. Когда в Беларуси, там, если, например, никто не будет приезжать, у нас рождаемость один ребенок на женщину, и когда у нас будет расти пропорция пенсионеров на душу населения, то еще половина молодежи начнет валить из страны просто из-за демографической нагрузки. Да, что белорусы нужны люди, но як тебе и вот такой это вариант? Вот прекрасная Беларусь, где все только белорусы, и все только кого мы любим, еще там заодно коммунистов выкинем, еще заодно там, не знаю, лукашистов выкинем, Минусы будут. еще кого-нибудь. Кто там Да, станет? вот там останется 10 человек, 9 пенсионеров и 1 человек трудоспособного возраста. Слухай, не, ну добре, ну а як тобі такий варіант, що поміж тим, що це вирішить нашу демографічну проблему, яка є уже зараз у многих странах, навіть да, у тих, у яких ніколи раніше не було, як того ж Китаю. Так ось, як наконт того, щоб замішати гэта росіянами, ми просто у нас буде нормальна демократична країна, з якої не будуть з'їжджати Білоруси і вернуться там, наприклад, ну не весь мільйон, який з'їхав білорусів, там прикладно мільйон скільки. Ну, гэта по самым таким. Не, гэта клас, але здаваць рэалістычных альтэрнатыў. Это нереально. Ну, наприклад, я не 200 тысяч вернуться. Это нереально. 200 тысяч, если не надо, главное не сколько вернутся, главное, сколько люди рожают в стране. У нас вернется 200 тысяч белорусов, каждый из которых опять будет рожать по одному ребенку на женщину, и, значит, это опять будет та же самая, вернутся будущие пенсионеры. Я тут нават не кажу про доўгія дэмаграфічныя тренды. Я кажу про сёння і зараз. Сёння і зараз у Беларусь прывозяць мігрантаў ці запрашаюць мігрантаў. І я думаю, што для грамадскага спакою і з пункту гледжання асіміляцыі беларускае грамадства, з пункту гледжання некага бесканфліктнага існавання, вось такія там, і гэта ж не мільён расіян, мы ж кажам пра сотні альбо некалькі тысяч максімум, да? Прыезд такіх расіян гэта меншая праблема, чым прыезд там массовый, ці больш массовый людей з больш далёкіх культур. Вот про что я. Вот давайте я скажу, как бы из того, что у нас сейчас происходит в практике, я не считаю, что народы вот как-то сильно отличаются своей кровью и так далее. Я тут в этом с вами не согласен. Я про это и не сказал. Я кажу про культурную дистанцию. Вот. Но я думаю, что то, там, условно, базовый уровень демократичности общества, откуда приезжает человек, он имеет значение. И сейчас наибольшее число мигрантов, которые приезжают в Беларусь, они приезжают откуда? Из Туркменистана. Это главный поставщик кадров для Беларуси сейчас. Ну, я думаю, что уровень какой-то демократичности, тут, конечно, тяжело говорить это слово, но уровень какой-то демократичности у россиян выше, чем в Туркменистане. Ты что такое говоришь? Вот я такое говорю. Кто тут еще расист? Великорос. Тут, короче, просто стоит подождать 10 минут, и каждый расист. Ну, ты, например, уже переключилась. О, вибачайся, ну я была так обурена гэта. Я думаю, с такими речами скоро на немецкую. Гэтай завагай. Ну, я думаю, что... Я думаю, што яны могуць больш масава пераязджаць, канешне, не праз інтэрнэт, а калі пачнецца штосьці падобнае на мабілізацыю, бо мы бачылі, як яны все паехалі, ну не все, но шмат хто паехаў у 22-м годзе, калі пачалася мабілізацыя, селі ў Грузіі, Арменіі, Сербіі. Беларусь не дасць асаблівых гарантый, разумееш? Так вось, не-не-не. З Беларусі выграбуць таксама. Ну, да, ты считаешь, что у нас неправовое государство? Ёсць праблемка. Надо что-то с этим делать. Беларусь не дае гарантыі, што яна не вышлі гэтых расіян на мабілізацыю. Ну, тады не ведаю, бо мне падаецца, конечно, да, интернет гэта не тая причина, по якой яны массово могут... Я думаю, все равно базовое удобство. То есть интернет проникает во все сферы нашей жизни. Базовое удобство — это важная вещь. Переезжать, конечно, сложно, так что да, я думаю, что речь будет идти максимум о десятках тысяч. То есть это не будет так, что полминска внезапно переедет. Десятки тысяч для Беларуси. Нет? Десятки тысяч. Ну, да, шмат. Мне падаецца, што добра, калі там пару... Я понимаю, что ты переживаешь за это. Важно эти промилле в арийской крови. Вот, 100 человек мы еще примем, но 10 тысяч — это уже ни в какие ворота. Покуль YouTube
не почав нас банить. Давайте нагадаем нашим глядачам, что... Место, где рады всем национальностям. Я хочу заверить, что в нормальное время в бар and Books таких людей, как Женя и Артем, не пускают. И тут рады людям всех цветов кожи, всех национальностей. Говорящих на русском языке. На Даже на говорящих нормальном на русском. языке. На нормальном То есть языке. на английском. На нормальном русском, то есть на английском. Карацей, спасылка будзе у каментарях у апісанні гэтага відэа. Калі і- хочаце пабываць у бары, якім мы записываем наше легендарное шоу. Да, і, до речі, напишіть у коментарях, ви як Какая нация ваша самая любимая? Як вы ставіцеся до того, як приїдуть росіяни. Не просто расіяне, якія бягуць ад інтэрнэт-шатдаунаў у Росіі. Ну, да. А от приїдуть гэты расіяне, паселяцца ў Бо Беларусі. калі б гэта было пытанне, прабач, да нас прыедзе як бы сярэдні расійскі дэзертыр з вайны, які просто не хоча там Не са вайны, а з СВО. да, добра. І я не супраць, каб людзі беглі з гэтай вайны, але я б ужо ставіўся не так лагодна да прыезду, не ведаю, десяткаў тысяч просто мужикоў, якія не хочуць там, ну, ніякіх ідэйных як бы нема там памкненняў, а просто вось не хочу служыць, таму поеду в Беларусь. Тут уже іншае. Ну, что-то ценить свою жизнь, это уже неплохая идея. Если бы все россияне ценили свою жизнь, то война бы очень быстро закончилась. Лепш, чым сярэдняе ў акопе, канешне, але ўсё ж таки гэта трошки іншае, чым нейкі крэатыўны айцішнік з не ведаю адкуль. Да. Карацей, як вы напишіть у коментарях, як ви ставитесь до того, как россияне, які хочуть інтернету своєї мобілки, приїдуть жити в Білорусь? И хотите ли вы спин-офф нашей передачи, где девушка со светлыми волосами и голубыми глазами будет рассказывать вам про особенности разных национальностей, которая живет в Германии? На нямецкам. Ну, каб аўтэнтычна. Мы пусцім субтитры.